Прывітанне сябры, гэта Андрей Павук і Шухер-шоу. Сёння ў перадачы я буду вяршыць справядлівасць над сацыяльным інструментам. 9 кастрычніка адбылася прямая лінія з міліцыянтам Казакевічам Геннадзем. Размова запомнілася тым, што службовая асоба цягнула час і задавала дурныя пытанні, тыпа на якой мове пішацца e-mail. Адрес электронный. Колбасист. Еще раз. Колбасист собака Яндекс.ру. На английском или на русском? Ну, e-mail обычно на каком языке пишут? Вы у меня спрашиваете? Пасля атрымання патрэбных ведаў Геннадзь стаў мяне вучыць, як правільна пісаць на ангельскай мове. Диктуйте по-английски по буквам. Кол. По-английски, пожалуйста. Ну, диктую кол по-английски. К-О-Л. Нет, есть английский алфавит. Там есть буквы. Да. Если вы пытаетесь учить меня, как писать электронный адрес, будьте любезны продиктовать его на английском. Я пачаў палітарна прамаўляць адрас пачтовай скрынкі. Нечакана паўстала праблема з літарай «С». Нет в английском языке буквы «С». А какая есть? Послушайте, если мы сейчас будем заниматься упражнениями в английском языке, наше общение с вами прекратится. Мне нужен электронный адрес для связи. Будьте любезны продиктовать его на английском языке. Какая в английском языке, как «С» называется? Ну, раз літары «С» у алфавіце Геннадзя не знайшлося, то мы растлумачым з дапамогай выяў, што патрэбна пісаць. Ну, как доллар «С», колбасист, колбас. В долларах разбираетесь? У даляра Геннадзь Аркадьевич разбіраецца. Таму далей адрес пачтовай скрынкі запісаў без цяжкасцей. Слушаю вас. Геннадий Аркадьевич, запрещено ли в Республике Беларусь быть оппозиционером? Что вы понимаете под словом «оппозиционер»? Тот, кто против Лукашенки. Суть вашего обращения, гражданин. Ну вот я и спрашиваю, можно ли говорить «Живе Беларусь» в Беларуси? Вы же занимаетесь охраной правопорядка, реализацией прав и свобод граждан Республики Беларусь. Андрей Владимирович, у нас есть профильный закон об обращении граждан. В соответствии с этим законом любой гражданин Республики Беларусь, где бы он ни находился, даже в Литве, как вы, может обратиться в том случае, если его права нарушены. Дзе ён там такога начытаўся? Артыкул 3 закона аб зваротах грамадзянаў. Грамадзяне Рэспублікі Беларусь маюць права на зварот у арганізацыі праз падачу пісьмовых, электронных ці вусных зваротаў. Я звяртаюся вусна. Геннадзь круціцца і не адказвае. Гэтым самым ён і парушае закон аб зваротах грамадзянаў. Вот я хочу узнать, какие ваши права нарушены, в чем суть вашего обращения. То, что вы мне сейчас пытаетесь сказать, это, я не знаю, разъяснение, информация, но никак не обращение. Я не имею права задавать такие вопросы? Я еще раз вам повторяю, в соответствии с законом об обращении граждан вы имеете право обратиться с обращением. В данном случае это не вопрос. Артыкул 5 закона аб зваротах грамадзянаў. Гаранты праў заявнікоў. Пункт 2. Не дапускаецца ушчымленне правоў свабод і ці законных інтарэсаў заяўнікоў. Пункт 3. Кіраўнікі арганізацый нясуць персанальную адказнасць за неналежную працу са зваротамі. Артыкул 7 таго ж закона. Заяўнік мае права атрымліваць адказы на звароты. Ці забаронена быць апазіцыянерам? Адказу няма. Хіба гэта цяжкае пытанне? Таксама мяне цікавіла бездзейнасць органаў у справе Романа Бондаренкі і іншых забітых силовиками людей. Какое ваше право нарушено? Какая помощь вам необходима от милиции? Мне необходимо, чтобы расследовали убийство Романа Бондаренко. Какое вы имеете отношение к произошедшему? Я гражданин Республики Беларусь, я возмущен тем, что неизвестные люди убивают белорусов на улицах Минска. Андрей Владимирович, уголовное дело по факту произошедшего расследует Генеральная прокуратура. Поэтому вам надлежит обратиться к Генеральному прокурору Республики Беларусь. А вы? А еще лучше, приезжайте, мы с вами с удовольствием пообщаемся. Так и вы приезжайте, мы с вами с удовольствием пообщаемся.
Это все, что вы хотели у меня спросить? Нет, не все. Также расследование убийства Тарайковского почему не расследуется? Какое вы имеете отношение к этому произошедшему? Я гражданин Республики Беларусь, я возмущен тем, что в Республике Беларусь убивают людей, неизвестные люди. Значит, Андрей Владимирович, я не вижу смысла продолжить общение с вами. Артикул 3 Закону об органах внутренних справ каже, правовую основу дзейнасці органаў унутраных спраў складае Канстытуцыя Рэспублікі Беларусь. А калі верыць Канстытуцыі Беларусі, то мы живем у дэмакратычнай дзяржаве. То бок, апазіцыянерам быць не забаронена, а нават вітаецца. Свабоднае выказванне сваёй думкі – гэта адзін са спосабаў рэалізацыі дэмакратыі ў Беларусі. І гэта законна. Артыкул 4 Закона органаў унутраных спраў кажа, што дзейнасць органаў унутраных спраў ажыццяўляецца на прынцыпах законнасці, павагі і выкананні правоў, свабод і законных інтарэсаў грамадзянаў, гуманізму. Зацікаўленасць грамадзяніна ведаць, чаму міліцыя не бароніць яго ад невядомых у масках, законная. Ваша настойчивость связана с чем? С тем, чтобы вы мне разъяснили, что происходит в Беларуси. Пожалуйста, приезжайте, своими глазами увидите. Так я вижу издалека, и поэтому у меня есть вопрос. Лицом к лицу лица не увидать. Дзейнасць органаў унутраных спраў з'яўляецца галоснай, адкрытай для грамадзянаў і сродкай масавай інфармацыі у той меры, у якой гэта не супярэчыць патрабаванням крымінальна-працэсуальнага заканадаўства. Органы ўнутраных спраў інфармуюць грамадзянаў пра стан грамадскага парадку і мерах па яго забеспячэнні. Прамая лінія з'яўляецца адкрытай і галоснай і не забараняе атрымліваць такую інфармацыю. Але Геннадзь Казакевич упёрся, таму што Геннадзь Казакевич у прававой дупе. Прававая дупа – гэта калі я мент и мне все можно. Ответьте на мой вопрос, Геннадий Аркадьевич. Гражданин, я вам еще раз объясняю. Что вы мне объяснили? Прямой телефонной линии шоу я вам не позволю. Это запрещено? Все ваши обращения в установленном порядке будут рассмотрены. Вы, будучи гражданином Республики Беларусь, можете приехать в страну, и мы с вами с удовольствием пообщаемся. Органы унутраных спраў бароняць жыццё, здароўе, гонар, годнасць, правы, свабоду і законныя інтарэсы грамадзянаў ад злачынных і іншых супрацьпраўных замахаў, незалежна ад іх грамадзянства, сацыяльнага, маёмаснага і іншага становішча, расавай, нацыянальнай прыналежнасці, полу, узросту, адукацыі і мовы, дачынення да рэлігіі, палітычных і іншых перакананняў, а таксама ад іншых акалічнасцяў. Вы реализуете мое право задать вопрос на прямой линии? Я вам еще раз повторяю. Вы отказываетесь? Прямая линия необходима для того, чтобы граждане решали свои проблемы. Я решаю. Задавали вопросы, при этом вели прямой эфир, как вы это делаете. На что вы ссылаетесь, утверждая это? Ну, я ссылаюсь на здравый смысл и законодательство республики, а вы ссылаетесь на удовлетворение своего собственного эго. На какой доброго, пункт законодательства ссылаетесь, Геннадий Аркадьевич? Геннадий Аркадьевич ссылается на здравый смысл. Какого черта здравый смысл в милиции делает? Здаецца, Геннадзь Казакевич злосна не хоча выконваць свае службовыя абавязкі. І цяпер мы яго за гэта будзем судзіць. Імём Рэспублікі Беларусь, імём рэвалюцыі, за здраду радзіме, за здраду беларускаму народу, за здраду заканадаўству Рэспублікі Беларусь, за саўдзел у захопе ўлады. Суд у асобе павука Андрэя пастанавіў вызначыць Геннадзю Аркадьевичу Казакевичу 15 гадоў строгага рэжыму з канфіскацыяй маёмасці без права перапіскі. Таксама пазбавіць Казакевича Геннадзя Аркадьевича усіх званняў, узнагарод, дыпломаў і грамат. Вырашэнне абскарджанню не падлягае і набывае моц неадкладна. Геннадзь Казакевич рэкамендаваў звярнуцца ў Генеральную пракуратуру з нагоды забойства Романа Бондарэнкі. І мне ўзгадалася
Валерия Валерьевна Таратынка. Молодая, пригожая и кривожерная прокурорка. Валерія ставіць рэкорды па палітычных прысудах. Менавіта яна адпраўляе людзей у калонію за надпіс на асфальце «Не забудзем, не прасцім». Спачатку да Валерыі Таратынка я не датэлефанаваўся. Таму вырашыў званіць яе маці. Цікава, як бацькі ставяцца да такой крыважырнасці? Алло, Здравствуйте, Алевтина Сергеевна. здравствуйте. Это Андрей Паук вас беспокоит, блогер и общественный активист. Ну и что вам надо? Я хотел спросить, Таратынка Валерия Валерьевна, это ваша дочка? А чего я должна вам об этом говорить? Дело в том, что я бы хотел ее попросить расследовать А дело... я бы хотела, Да. я бы хотела бы вас попросить не звонить больше по этому номеру. Паук, как вас там еще? Паук Андрей Вот и Владимирович. все. Алевтина Я не Сергеевна. считаю нужным на вас тратить время. До свидания. Андрей Паук. Лічу, што гэты звонок быў недарэчным. Прашу прабачэння ў Алевціны Сергеевны Таратынка. Бацькі ж не ў адказе за сваіх дзяцей. Так? Паспрабуем датэлефанавацца Валерыі яшчэ раз. Алло, Валерия Валерьевна, здравствуйте. здравствуйте. Вас беспокоит Андрей Паук. Я не хочу с вами разговаривать. Спасибо вам большое за звонок. Почему? Но не надо звонить мне и не надо звонить моим родственникам. Всего вам хорошего. Задачами прокуратуры является обеспечение верховенства права. Где у нас, мать вашу, верховенство права? Что это такое вообще верховенство права? Законности, правопорядка. Где у нас правопорядок? Когда озаренок может оскорблять белорусов, ему за это ничего нет. Прокурор при осуществлении своих полномочий независим. Независим. Чаму Валерія бароніць толькі дзяржаву, а не грамадзянаў? Пункт 1 артыкула 4 закона пра пракуратуру РБ кажа: задачамі пракуратуры з'яўляюцца забеспячэнне вяршынства права, законнасці і правапарадку, абарона правоў і законных інтарэсаў грамадзянаў і арганізацый, і толькі ўжо потым грамадскіх і дзяржаўных інтарэсаў. Чаму Валерія не хоча расследаваць забойствы мірных беларусаў? На якія правілы гульні пагадзілася мадам Таратынка? Чаму яна не шануе сваю рэпутацыю? Як думаеце, кім да канца жыцця будзе Валерія Валерьевна ў вачах грамадскасці? І які тэрмін пазбаўлення волі яна заслужыла? Напішыце ў каментарах. А ў наступнай перадачы мы вынесем ёй пастанаўленне згодна вашых думак. На гэтым усё. До новых сустрэч. Дзякуй кіберпартызанам, дзякуй байполу. Жыве Беларусь, пахне чабор. Глядзіце Белсат. До сустрэчы ў новых перадачах.